Відавочна, што бліжэйшым часам зноў вельмі актуальнай стане дапамога з боку міжнароднай супольнасці рэпрэсаваным студэнтам, якіх працягваюць адлічваць з беларускіх вучэльняў за ўдзел у акцыях пратэсту. Падрабязней Настасья Хралович. Не выконваў абавязкаў навучэнца. З такой фармулёўкай другакурсніка Крысціяна Шынкевіча адлічылі з педагагічнага універсітэту імя Максіма Танка. Сам жа хлопец упэўнены, яго выганяюць за крытычныя пасты ў твітары і палітычную дзейнасць. 25 сакавіка мяне затрымаў АМАП на офісе вясны, але там мяне адпусцілі, а вось 26 сакавіка толькі я зрабіў твіт пра тое, што я на Кастрычыцкай плошчы, што там вядуць дзяцей на парад. Ужо праз 2-3 хвіліны я быў затрыманы супрацоўнікамі міліцыі, але яны былі без пасведчання. Па выніку хлопцу прысудзілі 20 базавых і сотні ён правёў на Акрэсціна. Па вызваленні Крысціян даведаўся, што загад аб ягоным адлічэнні падпісалі яшчэ напярэдадні дня волі. Мне амаль што напрамую казалі, што гэта за маю палітычную грамадскую дзейнасць. Таму я лічу, што гэта адзіная падстава, за што гэта можа быць. Аднак азнаёміцца з загадам аб адлічэнні студэнту не далі, паказалі толькі выпіску. Ці можна у вас даведацца пра спадаря Шынкевіча? Это такі студэнт? Нет, нельзя. А чаму? Ну, потому что. Гэта чарговы выпадак адлічэння з універсітэту паводле палітычных матываў. У Магілёве за ўдзел у маршы недармаедаў адлічылі Алену Кісель. Тыдзень таму за палітычную актыўнасць давялося развітацца з беларускім дзяржаўным універсітэтам лідару моладзі БНФ Юрыю Лукашевічу. Адміністрацыі не спадабалася, што хлопец браў удзел у абароне курапатаў. Самі студэнты з такім ціскам за наяўнасць грамадзянскай пазіцыі катэгарычна нязгодныя. Прычым тут вучоба, універсітэт, адзнакі, якія ён там получае, да таго, што ён выйшаў выказаць свае думкі. Я лічу, што гэта не зусім разумна, бо кожны чалавек мае мець сваю кропку гледжання, таксама як і студэнт, як і кожны чалавек. Студэнт, па-першых, гэта чалавек, поэтому я не лічу, што гэта правильно. В субботу, 25-го, студенты шли на пары, и некоторых даже задерживали только потому, что они шли на пары. Но я считаю, что это как бы вообще неправильно. Ну, давали штрафы, не пускали на учебу. Это, конечно же, непозволительно, потому что это ущемление прав студентов, человека, потому что студент должен говорить все, что он думает. Актывіст моладзевай арганізацыі «Студэнцкая рада» Алесь Крот мяркуе, што адміністрацыя навучальных установаў адмыслова шукае нейкія дысцыплінарныя спагнанні, каб падрыхтаваць дакументы на адлічэнне. Але большасць гэтых спагнанняў таксама неправамерныя. Хочется верить, что БДПУ, прыватнасці рэктар Жук адумаюцца, потому что мы все яшчэ пакуль што ў балёнскім працэсе стараемся нейкім чынам адпавядаць усім гэтым крытэрыям. І не вельмі хочацца псаваць рэпутацыю Беларусі ў гэтым выпадку. Таму першае, што актывісты раяць студэнтам у гэткай сітуацыі, найхутчэй звярнуцца па юрыдычную дапамогу у праваабарончыя арганізацыі, як то «Студэнцкая рада», «Цэнтр Вясна» або «Беларускі хельсінскі камітэт», каб тыя дапамаглі абскардзіць рашэнне аб адлічэнні. Настасья Хралович, Белсат.